небе над Беларусью зноў было неспакойна. Мінулую ноччу паветраныя прасторы краіны былі зафіксаваныя прынамсі 8 расійскіх дронаў «Шахед», 2 з іх прапалі з радараў. Знішчальнікаў для іх суправаджэння ў неба не ўздымалі. Выглядзіце аб'ектыў, з вами Юлія Лабанова, вітаю і сёння ў выданні. Агенты спецслужбы ў Беларусі укараніліся сярод валанцёраў і апазіцыі за мяжой. Як застерагчыся? Если человек вообще из другой среды, он попадает в среду, например, волонтерскую, то он чувствуется таким чужаком с самого начала. Сложнее, когда человека уже завербовали. Кліматычны саміт ААН у Азербайджане. Што на ім робіць Лукашенко? Ёсць сустрэчы па оф-рэкардс, якія мы не бачым, і там і вядуцца нейкія перамовы адносна палітычных момантаў узаемадзеяння з Беларусью. Чаму набліжаныя да Лукашэнкі асобы сталіся ганаровымі консуламі Беларусі? Назначают тех людей, кого считают приближенными к действующей власти, да, чтобы у них было некое влияние. Палізняволеная Марыя Калеснікава сустрэлася з бацькам. Іхны здымак апублікаваў у сваім тэлеграм-канале Роман Пратасевіч. Подпісы да фота сёння сустрэліся з Марыяй. Гэта можа азначаць, што ён таксама браў удзел у сустрэчы. Былыя палітычныя вязні пазналі памяшканне, у якім былі зробленыя здымкі Марыі Калеснікавай. Гэта турэмны шпіталь, пакуль невядома, Калеснікаву там лікуюць, ці яе туды прывезлі спаткацца з бацькам. Раней сястра палізняволенай Тацяна паведамляла, што Марыю ўжо год утрымліваюць у памяшканні камернага тыпу без лістоў, перадачаў і неабходнай ежы. Вага жанчыны знізілася да 45 кілаграмаў. За ўдзел у выбарчай кампаніі 2020-го Марыю Калеснікаву пакаралі 11 гадамі пазбаўлення волі. Яе утрымліваюць у папраўчай калоніі нумар 4 у Гомлі. Сярод беларусаў, якія вымушана з'ехалі з краіны праз пераслед сілавікоў, былі і ўласна сілавікі. Некаторыя з мэты весці агентурную дзейнасць. Гэтак беларускі расследавальніцкі цэнтр выкрыў 2 асобаў, шпіёнаў галоўнага ўпраўлення выведкі Міністэрства абароны Беларусі. Яны пайшлі ў давер да валанцёраў, укараніліся ў апазіцыйную арганізацыю і нават стварылі фірму ў Варшаве. Падрабязней у нашым матэрыяле. На фото слева Юрий Олегович Кизюк. На фото справа волонтер Дмитрий Петрович Протасевич. И это один и тот же человек. Беларускі расследавальніцкі цэнтр супольна з альянсам расследавальнікаў і польскім выданнем «Жэчпасполіта» пры падтрыманні кіберпартызанаў раскрылі асобы 2 выведнікаў Міністэрства абароны Беларусі. Гэта Юрый Кізюк і Михаил Паветка. На 2 мелі ажно 7 пашпартоў. Улетку 2020-го яны ўвайшлі ў давер да валанцёраў пад імёнамі Дмитрий Протасевич і Максим Кондратович. Они пришли в один из волонтерских фондов со справкой из МВД о том, что на них напали милиционеры во время протеста. Вот они жертвы репрессий, и поэтому они хотят помогать этому фонду. Они обзавелись знакомыми, друзьями и, в принципе, дошли даже до участия в деятельности одной из оппозиционных партий. Назваў арганізацыяў расследавальнікі не ўказваюць з прычынаў бяспекі. Трапіўшы ў фонд, выведнікі пачалі актыўна дзеяць. Да прыкладу, няісны Дмитрий Протасевич ствараў няісных пацярпелых ад рэжыму і нібыта дапамагаў ім. Мы изучили одну из ведомостей на предоставленную помощь, которую заполнял Протасевич. И через киберпартизан установили, что людей с такими данными не существует. Насцярогу чальцоў арганізацыі выклікала колькасць пытанняў ад новых удзельнікаў. Он хотел еще больше узнать информации, чем мы занимаемся, кто является нашими партнерами, особенно за границей, с кем мы сотрудничаем, с кем мы общаемся. Меня всегда так настораживает то, что он задает много вопросов. Максим задает следом, как будто я нахожусь на приеме где-то в следственных органах. Перадухіліць падобную сітуацыю магла б простая захада. Андрей Остапович раіць усім арганізацыям увесці анкету для прыёму новых удзельнікаў. Магчымыя прабелы ў біяграфіі кандыдата падкажуць, на што звярнуць увагу. Што ж да канкрэтнага выпадку, апісанага расследавальнікамі? Лично я этих 2 сотрудников знаю, потому что они учились на год старше меня на том же факультете следственным экспертом. Если бы эта верификация осуществлялась, я бы
Когда я впервые увидел, скажем так, их фотографии, я их обоих узнал, вспомнил и, естественно, бы подсказал об этом тем, кто к нам бы обратился. Но, к сожалению, многие структуры этого не делают. Юрий Кізюк і Михаил Паветка, а дакладней іхныя няісныя двайнікі Дмітрий Пратасевич і Максим Кондратович паводле расследавання спачатку дзеялі ў Беларусі, пазней стварылі фірму ў Польшчы. Согласно отчетам, компания Aerocamax Group и правда не ведет никакой деятельности. И, по нашему мнению, была создана для налаживания новых контактов и укрепления легенд разведчиков. А подобная деятельность от имени вымышленных личностей на территории Польши является уголовно наказуемым преступлением. Паводле беларускага расследавальніцкага цэнтру польскія спецслужбы ўжо ведаюць пра гэтых двух выведнікаў. Але Состава преступления, вот в чем их можно обвинить, у нас пока нет. Но точно известно, что просто так по своей воле человек бы не брал бы себе дополнительные 2 паспорта для того, чтобы внедриться в эти все структуры. Мы предполагаем, что они собирали и передавали какую-то важную информацию для белорусской разведки. ці адзіны гэта выпадак, і ці можна зразумець маштабы ўкаранення агентаў спецслужбаў у валанцёрскія і апазіцыйныя структуры пасля 2020-го? Эти данные не даст ни местные спецслужбы, то есть польские, ни какого-либо другого европейского государства, потому что они сами не знают полные масштабы достоверные. Также на такой вопрос не сможет ответить и какое-то конкретное подразделение, допустим, там КГБ или ГРУ отдельно, о полных масштабах на территории иностранных государств. Андрей Остапович раіць выконваць правілы інфармацыйнай бяспекі, а ў выпадку падазрэнняў звяртацца да Белполу па дапамогу ў спраўджванні асобаў. Расследаванне ж беларускага расследавальніцкага цэнтру цалкам можна пачытаць на іх інтэрнэт-старонцы або паглядзець на YouTube-канале. Ірына Дарафейчук, Белсат. Афіцер Сергей Бобрыкаў зняў сваю кандыдатуру з перадвыбарчай гонкі. Яго пра гэта нібыта папрасілі іншыя афіцеры. Маўляў, усяму афіцэрскаму корпусу варта згуртавацца вакол Александра Лукашэнкі і падтрымаць яго. Знялася таксама былая прэс-сакратарка МУС і галоўны ідэолог Менску Вольга Чамаданова. У барацьбе за пасаду прэзідэнта Беларусі застаюцца 5 удзельнікаў: Александр Лукашенко, кіраўнік ліберальна-дэмакратычнай партыі Олег Гайдукевич, старшыня рэспубліканскай партыі працы і справядлівасці Александр Хіжняк, былая дэпутатка палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая і першы сакратар ЦК КПБ Сергей Сыранкоў. Выбары прэзідэнта прызначаныя на 26 студзеня. У Баку завяршаецца другі дзень сусветнага кліматычнага саміту пад эгідай ААН. Менш прадстаўнічы, без лідараў сусветных эканомік і больш скандальны, але з вельмі амбітнымі заданнямі. У выніку плануюць сабраць $1 трыльён на барацьбу са зменаю клімату. Свае прапановы прэзентаваў у Азербайджане і Лукашенка. Ягоная прысутнасць на форуме не ўсім прыйшлася даспадобы. Прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда адмовіўся фатаграфавацца з удзельнікамі саміту разам з дыктатарам. Што шукае Лукашенко на канферэнцыі ААН у справе змены клімату, глядзіце ў наступным матэрыяле. Поэтому встает вопрос об эффективности подобных мероприятий. Я считаю, что они малоэффективны. Каля 40 тысяч дэлегатаў, больш за 100 кіраўнікоў дзяржаваў і ўрадаў, амаль 200 краінаў. У Азербайджане афіцыйна пачалася 10-дзённая канферэнцыя ААН у справе змены клімату COP29. Гук, які вы чуеце, гэта ціканне гадзінніка. Мы вядзём апошні зваротны адлік, каб абмежаваць павышэнне глобальнай тэмпературы. Беларусь на кліматычным форуме рэпрэзентаваная Александром Лукашэнкам. У Баку ён з панядзелка. Праграма насычаная, спатканне з азербайджанскім прэзідэнтам і абдымкі з генеральным сакратаром ААН Гутэрышам, ды прыватная вечарына ў кампаніі шэйха арабскіх эміратаў, прэм'ера Албаніі і прынца Іорданіі. Яшчэ адна частка, як і падчас саміту БРИКС, двухбаковыя сустрэчы. Мне 82 года. Поэтому, смотря на вас, господин президент, я вижу вас своего молодого брата. А яшчэ абмен кампліментамі з кіраўніком Зімбабве, перамовы пра інтэнсіфікацыю стасункаў з сербскім прэзідэнтам Вучычам і агульнае фота прэзідэнтаў і кіраўнікоў урадаў.
Думаю, што такога кшталту падзеі выкарыстоўваюцца для нефармальнай дыпламатыі у тым ліку, ну і, канечне, фармальнай, калі гэта магчыма. Гэта не выключае таго, што ёсць сустрэчы па оф-рэкардс, якія мы не бачым, і там і вядуцца нейкія перамовы і адносна палітычных момантаў узаемадзеяння з Беларусю. Заяўленая мэта 29-го самміту ў Баку – пашырыць фінансавую салідарнасць у барацьбе са зменаю клімату. У планах ААН сабраць $1 трыльён. Грошы пойдуць на развіццё найбеднейшых краінаў для іх пераходу да зялёнай эканомікі. Избрание Дональда Трампа в Америке ухудшает очень серьезно шансы на то, чтобы собрать такую сумму. При Дональде Трампе невозможно ожидать настолько серьезного участия финансового США, как это было до сих пор. Дзейны прэзідэнт США Джо Байден гэтым разам удзелу ў самміце не бярэ. COP у Баку агулам не такі прадстаўнічы, як мінулагодні форум у Дубаі. Удзелу не бярэ Владзімір Пуцін. Таксама не прыехалі кіраўнікі Нямецчыны, Францыі, Бразіліі, Канады, Китаю і Індыі. То бок найбуйнейшых забруджвальнікаў планеты і найбуйнейшых спонсораў кліматычных праграмаў ААН. Усіх іх попракнул Лукашенко. Поэтому пора от слов перейти к делу. И тот, кто должен платить, а не отсиживаться у себя в кабинетах. Благодарю вас за внимание. Зняважаны жорсткім абмежаваннем у часе, Лукашенко, тым не менш, за 3 хвіліны паспеў прэзентаваць свае 3 пункты плану ратавання планеты. Акрамя папрокаў былі і патрабаванні роўнага доступу да зялёных тэхналогіяў, клопат пра фінансавы стан найбяднейшых краінаў свету і прапанова супрацы. Тэарэтычна магло б быць даступна для Беларусі. У сітуацыі з санкцыямі, канешне, гэта вельмі складана, таму што там фінансавыя механізмы ўсе абрэзаныя. Але перспектыўна для Беларусі гэта правільная і добрая тэма. Напярэдадні самміту Еўрапейская служба ў справе змены клімату выпусціла даклад, у якім сцвярджаецца, што сёлета тэмпература на планеце павысіцца на 1,5 градуса. Адметна, што канферэнцыя COP 29 гадоў таму задумвалася з мэтаю не дапусціць росту тэмпературы якраз на гэтыя 1,5 градуса. Аднак эксперты ўпэўненыя, сітуацыю яшчэ можна выправіць, калі ўдасца дамовіцца. Антон Бяздольны, Белсат. Даведацца актуальныя навіны вы можаце і з нашага тэлеграму. Наведаць яго можна за адзін клік. Для гэтага навядзіце камеру тэлефона на QR-код у левым верхнім куце экрана і прайдзіце па спасылцы. Калі вы не ў Беларусі, падпісвайцеся на канал і атрымлівайце першымі аператыўныя навіны. Да таго ж цікавыя артыкулы і аналітыка на нашым сайце belsat.eu. Запрашаю наведаць, калі для вас гэта бяспечна. Кіраўнікі 5 ганаровых консульстваў, што адкрыліся ў Беларусі летась, звязаныя з Лукашэнкам. Да такой высновы прыйшлі расследавальнікі Бюро Медыа. Гаворка аб прадстаўніцтвах у Беларусі, Сербіі, Босніі і Герцагавіны, Аману, Шры-Ланкі і нават Вануату. Чым займаюцца гэтыя ганаровыя консульствы ў Беларусі і пра чые інтарэсы дбаюць? Кацярына Гардзеева. Дыпламатычны імунітэт і судовыя гарантыі за службовую дзейнасць. Гэта толькі частка прывілеяў, якімі карыстаюцца ганаровыя консулы, што працуюць у Беларусі. Летась гэткія бонусы атрымалі асобы, набліжаныя да Лукашэнкі, заўважылі журналісты Бюро Медыа. Цалкам расследование можно прочитать на интернет-сторонке. Нюанс в том, что официально всех этих почетных консулов назначают правительства этих стран, не Беларуси. Назначают тех людей, кого считают приближенными к действующей власти, да, чтобы у них было некое влияние. Паводле Міністэрства замежных справаў ганаровыя консулы развіваюць эканамічныя і культурніцкія стасункі паміж краінамі. Гэткія абавязкі Аман даручыў Васілю Матюшэўскаму, былому першаму намесніку прэм'ер-міністра Беларусі. На пасадзе ён распрацоўвае зоны свабоднай двухбаковай эканамічнай супрацы. Шры-Ланка ж вылучыла кіраваць ганаровым прадстаўніцтвам заслужанага доктара, дацэнта Беларускага дзяржаўнага медычнага універсітэту Дзмітрая Рузанова. Ён адказвае за прыцягненне замежных студэнтаў у беларускія медычныя ВНУ. Істотнае адрозненне ганаровага консулу ад консулу, скажем так, паўнавартаснага, гэта магчымасць весці бізнес.
чым шмат хто з ганаровых консулаў і карыстаецца, і, на жаль, не заўжды карыстаецца сумленна. Гэтак вядзенне прыватнага бізнесу з працаю ганаровым консулам Босніі і Герцегавіны сумяшчае Уладзімір Галбурда. Прадпрымальніку належыць частка беларускай кампаніі Inotech Solutions. Сёлета фірма трапіла пад санкцыі ЗША, бо кіроўная структура холдынгу, у якую тая ўваходзіць, пастаўляе прадукцыю беларускім вайскоўцам. Працуюць людзі з блізкага атачэння Лукашэнкі і ў больш экзатычных краінах. За інтарэсы Вануату, рэспублікі славутай офшорамі, дбае бізнесовец Александр Калджиев. Калджиев работает с 22 года в сети Market Liga. Это магазины беспошлиной торговли, который принадлежит Национальному олимпийскому комитету и президентскому спортивному клубу. То есть это бизнес Димы Лукашенко, можна так сказаць. Блізкімі стасункамі са старэйшымі сынамі Лукашэнкі адзначыўся і ганаровы консул Сербіі, бізнесовец Живард Смількавіч. Разам з сем'ямі Віктара і Дмітрая Лукашэнкаў ён нават лётаў у адпачынак працоўным самалётам Лукашэнкі. Пасада ганаровага консулу. Тут адчыняюцца, канешне, велізарныя магчымасці для злоўжыванняў зноўку. І у тым ліку, ведаеце, калі будзем казаць у кантэксце краін, якія знаходзяцца пад санкцыямі, гэта магчымасці і абыходу санкцыяў. Гэтак санкцыі еўразвязу не закранулі бізнесу ганаровага консулу Ісландыі Александра Машэнскага. Паводле расследавання каналу TVN24 ягоныя інтарэсы лабіяваў урад паўночнай краіны. Ганаровы пост Замбіі займае гаманец Лукашэнкі Александр Зайцаў. У Грузіі гэтую пасаду займае сябр дыктатара Сергей Цяцерын. Кацярына Гардзеева, Белсад. Беларусы аддаюць даніну павагі Раману Бандарэнку, абаронцу плошчы Перамена ў Менску, якога 4 гады таму забіў супрацоўнік СОБРу ў Балаклаве. Акцыі памяці праходзяць у розных гарадах і краінах свету. Сёлета ж да гэтай даты прымеркаваны Міжнародны дзень салідарнасці з Беларуссю. Ці ёсць надзея на пакаранне вінаватых у забойстве Рамана Бандарэнкі, адказ шукаў Ян Федарович. 4-я гадавіна забойства Романа Бондаренки. Белорусы ушановывают ягоную память. Я его помню как человека, который помогает, который никогда не кинет в беде, достаточно мужественным, ответственным. Роман памёр у Менскім шпіталі хуткай дапамогі 12 лістапада 2020-го. Прывезлі яго туды з РУУ з цэнтральнага раёну з надзвычай цяжкімі траўмамі галавы. В Вайбере родители написали, что Рому избили на площади Перемен, и он сейчас в больнице. Зная, что происходило, предположим, там в других дворах, в Новой Боровой, как приезжали в эти дворы эти люди, то я понимала, что это достаточно серьезно может быть. Увечары 11 лістапада 2020-го на плошчу Пераменаў двор з славутай актыўнасцю мясцовых жыхароў прыехалі асобы ў масках. Яны пачалі зразаць бел-чырвона-белыя стужкі. Я выходжу, напісаў у дваровым чаце Роман Бондаренко. Сотрудники СОБРа, в том числе и бывший сотрудник СОБРа Дмитрий Шакута, начал жестко избивать, в результате чего он получил травмы, несовместимые с жизнью. Паводле расследавання байполу сярод асобаў, якія прыехалі зразаць стужкі, былі набліжаны да Лукашэнкі. Ягоная прэсавая сакратарка Наталья Эйсмонт, тагачасны кіраўнік Федэрацыі хакею Дмітрый Баскаў ды іншыя. Іх прыкрывалі супрацоўнікі АМАПу ды спецыяльнага атраду хуткага рэагавання. Менавіта апошніх байпол вінаваціць у забойстве Романа Бондаренки. Меня тут раскритиковали, что еще события не закончились, а я уже много отдыхаю по вечерам вместо того, чтобы, чтобы работать. Я хотела у вас попросить, может быть, вы тогда нам дадите ваших тех ребят, которые с нами в прошлый раз работали на подстраховку. По крайней мере, они нас уже знают, потому что сейчас у нас... Никаких проблем нету. Пасля смерти Романа Бондаренки Лукашенко запэўніваў, што той быў п'яны. Доктара, які выклаў вынікі аналізаў, што зняпраўджвалі гэта, кинули ў турму. Таксама узурпатар казаў пра неабходнасць расследаваць забойства. Пры гэтым не мог не ведаць пра датычнасць да яго набліжаных да сябе асобаў. Я позвонил генеральному прокурору и сказал генералу Шведу: возьмите под серьезнейший контроль это уголовное дело или какое там у них расследование. Зрэшты, заведзеную крымінальную справу Генеральная пракуратура прыпыніла ў верасні 2021-го. Праз, цытата, немагчымасць высветліць асобу, якая мае дачыненне да злачынства.
Везде начали говорить о том, что сотрудников СОБРа не было. Официально на показаниях в Следственном комитете и в прокуратуре этих данных нет. Данные геолокации, которые я вывез и проанализировали мы уже здесь, их тоже к делу не пришили. Поэтому они могут так смело говорить. Гэта далёка не адзіны прыклад забойства сілавікамі бяззбройных людзей падчас падзеяў 2020-го. Александр Тарайкоўскі, Геннадзь Шутаў, Александр Віхор, Мікіта Крыўцоў ды іншыя. І яшчэ, прынамсі, 7 палітычных вязняў загінулі ў турмах рэжыму Лукашэнкі. Ці пакараюць вінаватых у гэтых смярцях? Адказнасць рэальна зможа наступіць толькі тады, калі ў Беларусі будзе адноўлена права. Судовая незалежная сістэма, і я перакананы ў тым, што адказнасць наступіць. Гэтыя ахвяры не павінны быць марнымі, яны не з'яўляюцца марнымі. Мы павінны памятаць пра гэтыя ахвяры, тым больш не здавацца, а працягваць змагацца за свабоду, незалежнасць для Беларусі. Сёлета ў верасні Літва звярнулася ў міжнародны крымінальны суд аб прыцягненні да адказнасці Лукашэнкі і ягоных памагатых, вінаватых у злачынствах супраць беларусаў, пакуль іншыя краіны рымскага статуту не далучыліся да гэтага пазову. Зрэшты, такая заява ўжо дае надзею на тое, што злачынцаў пакараюць. Ян Федарович, Белсад. Менскі гарадскі суд пачаў разгляд палітычна матываванай справы супраць жыхара Латвіі Юрыса Ганынша. Яго абвінавачваюць паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу. Нібыта ў дыскрэдытацыі Беларусі, паклёпе на Лукашэнку і закліках да санкцыяў. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе, што ў сукупнасці Юрысу Ганыншу пагражае да 10 гадоў пазбаўлення волі. Працэс над жыхаром Латвіі, як і ўсе працэсы ў палітычна матываваных справах, праходзяць у закрытым рэжыме. Справу разглядае Александр Рыбакоў. Калі і пры якіх абставінах улады Беларусі затрымалі Ганынша, невядома, але МЗС Латвіі паведамляў пра 26 латышоў, затрыманых у Беларусі. На лета каля Менску на палігоне Трасцянецкі запрацуе завод, які здолее перапрацоўваць амаль усё смецце сталіцы. Гэта сучасная вытворчасць паводле сусветных стандартаў, адзначаюць чыноўнікі. Маўляў, у справе магутнасці новаму заводу не будзе роўных у краінах-суседках. Каб прасачыць за хадой будаўніцтва, улады сталіцы зладзілі на палігоне выязное паседжанне. Гатовасць новага заводу для перапрацоўвання смецця на гэтым этапе складае 25-28%. Працаўнікі ставяць каркас галоўнага будынку ды іншых збудаванняў. Паводле дырэктара Менскага ЖКГ Марыны Толсцік, штогод у Менску назапашваецца 600-700 тысяч тоннаў смецця, а перапрацоўваецца толькі 100 з іх. Новы ж завод дазволіць перапрацоўваць амаль усё смецце з мінімальным пахаваннем адкідаў. Са смецця на заводзе плануюць стварыць паліва для цэментных прадпрыемстваў краіны і, магчыма, тэхнічны грунт. Паколькі завод будуюць на адлегласці ўсяго некалькі кіламетраў ад Менску, мы запыталіся ва урбаніста, наколькі гэта можа быць бяспечна для людзей. Там полигон, там лес, то есть все умовы в годзе як соблюдены, да, и пошкоджение для экологии будет минимальное. То есть треба только до улику взять розу вітков и додатково забеспечить экологичной безпекой близлежащие вёски. Ну, тут яшчэ другой момент имеется, помимо экологичных. То есть там и так само одно з мест расстрелов, якое было напрыканцы 30-х годов. И невядома, ці былі там нейкія раскопки, ці не было нейкіх раскопак. Праз аварыйны стан у Віцебску закрываюць сярэднюю школу нумар 10. Усіх вучняў пераводзяць на навучанне ў суседнія школы. Крок часовы звязаны з неабходнасцю правесці дадатковае абследаванне даху будынку. Калі дзеці змогуць вярнуцца ў стары будынак, не змаглі сказаць ні ў школе, ні ў аддзеле адукацыі Віцебскага гарвыканкаму. У апошні мы пазванілі пад выглядам простай жыхаркі гораду. Сложится ли он как карточный домик? Вы же видите, здание старенькое, нуждается в серьезных ремонтных работах. Да будут дети ходить в школу, будет хорошо. Я уверена, что специализированная организация обследует и будут приняты меры в части проведения каких-то ремонтных работ. Все своевременно и все по плану.
Сярэдняя школа нумар 10 месціцца ў будынку 1937 года пабудовы. Паводле чыноўнікаў, у ім выявіліся праблемы ў кровельнай сістэме і перакрыццях. У першую чаргу аварыйную прызналі актавую залю. Яна была закрытая яшчэ з верасня. У пачатку кастрычніка падобная сітуацыя здарылася з першую віцебскую гімназіяй. Пасля ўзнікнення трэшчыны ў сцяне будынку вучняў таксама размеркавалі ў найбліжэйшыя школы. Россия и Паўночная Корея завершили ратыфікацыю дамовы аб стратэгічным партнёрстве, падпісаную яшчэ ў чэрвені. Дакумент прадугледжвае неадкладнае аказанне ваеннай дапамогі, калі адзін з бакоў апынецца ў стане вайны. Ратыфікацыя прайшла на фоне адпраўкі паўночна-карэйскіх вайскоўцаў у Расію, частка з якіх знаходзіцца ў Курскай вобласці. Пра гэта ды іншыя навіны замежжа ў нашым аглядзе. 9 з 10 жыхароў Літвы мяркуюць, што імігранты з відам на жыхарства мусяць валодаць літоўскую мову. Гэта звесткі службы кантралёра роўных магчымасцяў Літоўскай рэспублікі. Такая тэндэнцыя прасочваецца і ў іншых краінах еўразвязу. У апытанні еўрабарометра 2021 года 86% удзельнікаў па ўсім ЕЗ таксама назвалі веданне дзяржаўнай мовы ключавым для інтэграцыі імігрантаў. Нідерланды з 9 снежня на паўгода ўводзяць узмоцнены памежны кантроль для барацьбы з нелегальнай міграцыяй і гандлем людзьмі. Вайсковая паліцыя будзе правяраць наземныя межы, а таксама узмоцніць кантроль рэйсаў з краінаў павышанай рызыкі ў аэрапортах, у тым ліку ў Схіпголе. Пры гэтым штату паліцыі не павялічаць. Інтэнсіўнасць правяранняў пакуль невядомая. Гэтак пастанавілі праз рост колькасці шукальнікаў прытулку. Не здавайцеся, пад такім лозунгам 11 лістапада ў Тбілісі адбылася акцыя за еўрапейскую будучыню Грузіі. Дэпутаты з краінаў еўразвязу падтрымалі грузінскую апазіцыю і заявілі, што Грузія абавязкова станецца часткай Еўропы. У адказ кіроўная партыя «Грузінская мара» адмовілася сустракацца з еўрапейскую дэлегацыяй, назваўшы візіт правакацыяй. У той жа час прэм'ер Грузіі Іраклі Кабахідзе прыгразіў распусціць апазіцыйныя партыі. Абраны прэзідэнт США Дональд Трамп можа прызначыць на пасаду дзяржаўнага сакратара Марку Рубіо, а на пасаду дарадцы ў справе нацыянальнай бяспекі Майкла Уолтса. Пра гэта пішуць амерыканскія медыі. Абодва палітыкі выяўлялі лаяльнасць да ўкраіны. У прыватнасці сенатар ад Флорыды Марку Рубіо у мінулым жорстка выказваўся пра Расею. Аднак нядаўна ён паўтарыў пазіцыю Трампа, заявіўшы, што канфлікт зайшоў у тупік і яго трэба залагоджваць, піша Нью-Йорк Таймс. Чалец палаты прадстаўнікоў Майкл Уолтс і раней падтрымліваў законапраекты аб вылучэнні дапамогі ўкраіне, заклікаў адміністрацыю Байдена даць Кіеву больш зброі, каб дапамагчы адкінуць расійскія войскі. Аднак у красавіку сёлета Уолтс галасаваў супраць дадатковага фінансавання памерам $60 мільярдаў. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Як агентура трапляе ў дэмакратычныя рухі Беларусі за мяжой? Ці можна абараніцца ад лукашэнкаўскіх шпіёнаў? Размову з Максімам Саўчуком з беларускага расследавальніцкага цэнтру глядзіце ў праграме «Белсат-Зум» ужо праз імгненне. У аб'ектыве гэта ўся інфармацыя. Зычу гаспадарству добрага вечара і да сустрэчы на Белсаце.